Апошнія два стрыма. Прывітанне, даражэнькія. Сакартвэла гаўмарджос. Ну і хто ко мне заходзіць, ведае, што ён згоден з тым, што не толькі Сакартвэла гаўмарджос, а сёння є повод, чтобы гэта гучала першым, але і жыве Беларусь і слава Украіне. Чаму я пачынаю з вітання картвельскага? А таму што сёння дзень незалежнасці гэтай выдатнай краіны. Со святам, даражэнькія. Самае цікавае, што хай в розныя месяцы, але у трох краін дзень незалежнасці ідзе прям в даты адна за адной. 24 в Украіны, правда, жніўня, 25 у Беларусі, толькі сакавіка, і вось 26 Сакартвэла. Калі хто не ведае, то Сакартвэла гэта па-рускі Джорджія, па іншым языкам памылачка, па-рускі Грузія, па іншым языкам Джорджія, Джорджіана і ўсё в такім родзе. Гэта краіна, якая мне вельмі даспадобы, таму што дзякуючы ёй вельмі моцна памянялось маё жыццё ў свой час. Дарэчы, дзякуй, аж 3 падабайкі. Шкада, што такі адзін чалавек глядзіць. Дарэчы, напішыце, як гук. Сёння я вось не зарадзіў, забегаўся свае навушнікі Bluetooth, поэтому я не ўпэўнены, наколькі добры гук будзе проста чыста з мікрафона планшета. І напішыце, адкуль вы мяне глядзіце. Дык вось, вернусь да Сакартвэла. Ведаеце, Сакартвэла гэта сама назва, а сябе народ гэтай краіны называюць картвэлы. Картвэлы, картвэлькі, мова іхняя называецца картулі. Гэта краіна, якая вельмі даўняя. Рэальнасць, гісторыя дзяржаўнасці на землях, якія цяпер уваходзяць в склад Сакартвэла, пачалася яшчэ з Калхідскага царства. Потым яно перарывалася на некаторы час, і з пункту гледжання цяперашніх картвельскіх гісторыкаў, прям YouTube падкінуў, што аж 22 чалавека мяне глядзіць. Вельмі прыемна, і спадзяюсь, што Картвэла там таксама є. Падабаечку паставце, як што. Ну, дык вось, Калхідскае царства доўгі час было самастойным, але ці было яно рэальна папярэднікам сапраўды цяперашняй Сакартвэла, гэта можна спрачацца. Але штука ўся ў тым, што прыкладна ў 449 годзе з'явіліся першыя цары, якія прызнавалі сябе менавіта якраз такі картвельскімі царамі. Доўгі час тэрыторыя цяперашняй Сакартвэла была раздзелена на Каўказскую Іберыю, альбо царства Картлі, і заходнегрузінскую частку. Таксама называлась царством. Яны жылі то самастойна адзін ад аднаго, то змагаючыся адзін з адным, то аб'яднались прыкладна ў 1174 годзе пад кіраўніцтвам царыцы Тамары. Гэтыя царствы супернічалі, уваходзілі в склад самых розных дзяржаўных утварэнняў і былі і самастойнымі таксама. То пад уплыў Візантыйскай імперыі, то пад уплыў Персідскай імперыі падпадалі. Частка была под арабамі нават. Быў доўгі час самастойны Тбіліскі эмірат. Адным словам, гісторыя вельмі даўняя. Некалі Сакартвэла называлі рымляне, ту часть, дзе зараз Сакартвэла, назвалі земля ваўкоў. Самае цікавае то, што
не толькі колеры сцяга аб'ядноўваюць беларусаў і картвэлаў, а колеры абсолютно аднолькавыя, хоць і розны ўзор, а і то, што ў нас таксама адзін з татэмных звяроў у Беларусі гэта воўк. Так што в некоторым роде мы родичи с картвелами. Я, до речі, поживши в Батумі, лічыў, што за ўсіх каўказцаў сваёй гісторыяй, сваім характарам мы чымсьці беларусы найбольш падобныя на картвелаў. А тут яшчэ і такія спалучэнні. Воўк як тотэм, бела-чырвоныя колеры, традыцыйныя ў сцяге. І гэта, дарэчы, людзі прыходзяць, глядзяць, дзеліцесь спасылкай на этот стрым, калі што. Ставьте падабайкі і пішыце што-нибудь в чаце. Напишите, як гук, адкуль вы мяне глядзіце, ці разумееце мою мову, таму што канал мол і беларускамоўны. Поэтому, само собой, я рассказываю все по-беларуску. І вось доўгі час дзве часткі цяперашняга Сакартвела супернічалі, жылі асобна, і вось пад кіраўніцтвам царыцы Тамары яны былі аб'яднались в одну дзяржаву. І ведаеце, тады быў перыяд, калі Сакартвела разраслось настолькі, што можна сказаць, што нават была імперыяй, хаця так яно не звалася. Все ж гэта называлася Картвельскае царство. Дарэчы, калі ўлічыць, у якім годзе кіравала Сакартвела жанчына, то гэта, мабыць, была адна з самых першых дзяржаў, в якой да кіраўніцтва дзяржавай прыйшла жанчына. І менавіта тады пачаўся росквіт гэтай дзяржавы. Потым вельмі шмат цяжкіх розных часоў было ў гэтай дзяржавы. Вельмі доўга прыходзілася супернічаць з іранцамі в тым ліку. Ну, іранцы, персы, в прынцыпе, гэта таксама даўняя дзяржава, якая вельмі доўга існавала. Першыя звесткі пра то, калі з'явіўся цяперашні, якім цяпер карыстаюцца абетка, альфабет картвельскі, гэта прыкладна 800 гадоў таму. Гэта значыць, што пісьменнасць іхняя в тым выглядзе, в якім яна є зараз, вельмі старажытная. Магчыма, адна са старажытных. Вось зараз вісяць баннеры ў Батумі, напрыклад, што 1700 гадоў Сакартвела. Калі вдумацца, ну так, прыкладна такі ж перыяд і можна лічыць рэальна часам, калі в тым ці іншым выглядзе існавала Сакартвела, хай, можа, не з разуменнем усіх самых простых людзей, што гэта асобная нацыя, але як мінімум з усведамленнем іхніх эліт, кіруючага класа, што яны асобная нацыя і што яны асобны этнас. Пагэтаму гэта адна з самых старых дзяржаў в гэтым свеце, якая не прапала дагэтуль. Акрамя цяперашняга альфабета картвельская існуе яшчэ два традыцыйных, і вельмі шмат я бачыў, што выкарыстоўваецца лацінская альфабетка, якой пішацца картвельская мова. Чуў такую думку, што лацініца выцясняе цяперашні традыцыйны альфабет, але па шчырасці я не ўпэўнены, што гэта так. Хаця ездзячы, напрыклад, в аўтобусах, тым жа Батумі, я вельмі шмат бачыў, як людзі пісалі менавіта з дапамогай лацінкі. Ну, магчыма, гэта проста больш прапрацавана для смартфону. Дарэчы, дзякуй вялікі вам, хто мне паставіў 5 падабаек, але шкада, што людзі прыходзілі, і вось толькі адзін чалавек застаўся. Вельмі спадзяюся, што час народ зараз яшчэ дадасца.
Чому відзначається 26 травня День Незалежності Сакартвела? А тоді в виніку розпада тогочасної Російської імперії шмат народів паспрабавалі обвясціць сваю незалежнасць, паспрабавалі стаць самастойнымі дзяржавамі. Сярод іх была і Сакартвела. Яна, дарэчы, умудрылась праіснаваць як самастойная дзяржава в тых цяжкіх умовах. Прабачце, горлышко маё шаліць. Ажно некалькі гадоў. А апошняя спроба абароны паўстання супраць савецкай улады была ажно ў 1922 годзе. Гэта значыць, спробы супраціўляцца і будаваць сваю дзяржаву працягваліся ажно 4 гады. Сакартвела была адной з, мабыць, ледь не адзіная нават у Савецкім Саюзе краіна, ну, тады яна была рэспублікай, не самастойнай краінай, але якая супраціўлялась увядзенню абавязковага выкладання рускай мовы ў школе. Тады была куча пратэстаў Сакартвела. Можна сказаць, што гэта было нават паўстанне. В выніку, наколькі я ведаю, гэта была адзіная рэспубліка Савецкага Саюзу, дзе руская мова так і не стала абавязковай для вывучэння ў школе. У 1991 годзе, як і куча іншых краін, Сакартвела абвясціла незалежнасць. Уже в цяперашнім сучасным выглядзе. Гэта, па сутнасці, не аб'яўленне незалежнасці з нуля, гэта адраджэнне незалежнасці і спроба яшчэ раз пабудаваць сваю дзяржаву. Першыя гады былі вельмі складаныя, была вайна з абхазамі, потым вайна з асецінамі, былі вельмі моцныя ўціскі з боку Расіі, па гэтаму Сакартвела было вельмі цяжкое эканамічнае становішча. Не хапала нават вады, бывала, што на человека на дзень всего на все патрэбы чалавека бывало 2 літра вады. Гэта мне расказваў мой сябар Картвел Бесо, дарэчы. Вельмі цяжка было з прадуктамі і здавалася б, ну вот, лапки кверху и скажите, что все, рабіце с нами что хочете, давайте прымайце нас назад у склад сваёй дзяржавы, мы здаемся. Не, Картвелы гэтак не зрабілі. Яны вытрымалі все, вытрымалі все праблемы. Дарэчы, тады яшчэ і грамадзянская вайна была в Сакартвела. Мне пра гэта є, дарэчы, асобны стрым. Пашукайце в плейлісце «Батумскі дзённік беларуса». Магчыма, в апісанні я потым дадам спасылкі на все ролики, якія я рабіў пра Сакартвела і на сам плейліст. Так вось, вельмі в складаных умовах Сакартвела існавала першую частку, 90-е гады. Все скончилось тым, што ў 2008 годзе была расійска-картвельская вайна. По-рознаму расказваюць, як тады што адбывалось, але, насколькі я ведаю, все крышачку не так, як в большасці крыніцы расказваюць. Як мне расказвалі некаторыя картвелы, расейцы, якія вбілись і захапілі часть тэрыторыі Сакартвела на той момант, былі адрэзаныя з дапамогай агнявога кантроля ад паставак боепрыпасаў, і каб не еўрапейцы, якія фактычна іх уратавалі, вымусіўшы скончыць вайну, куча расійскіх войск была просто взята ў палон. Калі я памыляюсь, напишите мне ў каментах. Дарэчы, чаму ніхто не каментуе сёння? Гаспадарства. Гэта ж для прасоўвання стрыма карысна. Гляжу, што людзі глядзяць, ставяць падабайкі і моўчкі. Прикольна.
Ну ладно. Э, Ну, вось такая вось цікавая гісторыя. Дарэчы, было, насколько я ведаю, две рэвалюцыі. В тым ліку адной з іх, якая распачалась в Батуми, рэвалюцыя руш, быў скінуты Саакашвілі. І ён не пайшоў на той шлях, на які, напрыклад, пашоў Лукашенко, калі пачаў давіць народ і расстрэльваць, а здаў сваю пасаду і сказаў: не хочаце мяне, ну што ж, ладно, я сыходжу. Гэта ўчынак прама рэальна мужика. Не баязліўся, не сцукуна, як Лукашенко, а нормальнага мужика. Попал в Батуми, в Сакартвело, я в 2023 году приехал в сам Батуми 1 червня. Я, коли ехал туды, думал, что максимум еду на 10 дён, а потом в Тбилиси, а потом кудысьці далей. Але практика показала, что мне так зашел в гэты город, что я там застаўся ажно на 2 гады. Застаўся бы далей, каб лёс не вымусіў адтуль перабрацца ў іншае месца. Пра гэта я расказваў вельмі падрабязна ў сваім стрыме 3 гады не дома. Так што таксама оставлю спасылку в описании до гэтага стрыма, сможете зайсці паглядзець. Кажуць, што там я вельмі цікавыя рэчы расказваў. Але парасказваў я там, конечно, не ўсё, гісторый з Батуми у меня валом. Сёння я, так падумаўшы, просто скажу то, пра што я яшчэ не гаварыў наконт Сакартвела, што мяне там больш всего издзіўляла, што мяне больш всего радавала і што больш всего мяне напружвала. Больш всего здзіўляла мяне тое, як картвелы пераходзілі вуліцу. Вы уяўляеце, калі ажыўлёную дарогу хтосьці пераходзіць па дыяганалі. Ні па пешаходным пераходзе, ні пад светафор, ні па падземнаму. І не проста папярок, каб максімальна хутка перайсці дарогу, а па дыяганалі, прыкладна пад кутом 45 градусаў. Такое я, ў прынцыпе, упершыню убачыў у сваім жыцці і бачыў потым яшчэ много-много разоў. І самае для мяне было дзіўнае, што в большасці выпадкаў людзей пропускалі, ніхто не сігналіў, што «А што ж ты робіш таке, нехарошы чалавек». Успрымалі гэта в некаторым родзе як норму. Яшчэ мяне што здзіўляла, гэта мода, як ставілі Сакартвелы свае аўтамабілі на стаянку. По сутнасці, занятыя былі аўто все ходнікі. І праход па пешаходнай зоне, асабліва ў картвельскіх раёнах, а не ў цэнтральных, это амаль заўжды быў як праход па некаму лабірынту, лавіруя паміж машынамі. Але такое ўражанне, што гэта норма для мясцовых, і іх гэта абсалютна не напружвала. Ну, а я прыстасаваўся і свае навыкі паркуру толькі адтачыў, дзякуючы таму, як там даводзілася хадзіць. Таму што хадзіць медленно я не люблю, люблю хадзіць хутка, і хутка ў такой сітуацыі выруліваць, круціцца, это было, конечно, цікава. Гэта мне зараз нават і тут в Ереване дапамагае. Хаця тут такое я мала сустракаю. Вот сёння першы раз сустрэў машыну, якая стаяла непасрэдна на ходніках, прям па-картвельскі. Але нумар чаму-то быў армянскі. Ну, вось гэта то, што мяне максімальна. Хаця не, было яшчэ як мінімум 2 рэчы, якія мяне здзіўлялі ў Сакартвела вельмі крэпка. Нават, я калі пачну думаць, то я, мабыць, гадзіну буду расказваць толькі тое, што мяне там здзіўляла. Мяне здзіўляла то, колькі дзіцячых пляцовак по ўсяму Батуми, па сутнасці яны ў двары кожнага дома, амаль што кожнага. Мяне здзіўляла
Тое, як рэагавалі мясцовыя, калі, напрыклад, мячом хтосьці бахнуў па машыне з дзяцей, рэакцыя была проста нулявая. Мяне здзіўляла, як любяць футбол в Сакартвела. Вы ведаеце, што ў Батуме ёсць нават акадэмія футбола. Там кожны дзень праходзяць трэніроўкі, прытым яны праходзяць, не гледзячы на надвор'е. Сонца паляць, плеваць. Дождж лие. Якія праблемы? Снег? Так гэта ж прикольна. Под снегом, с мячиком. Любоў просто да футбола страшэнная. Менавіта гульня і ўдзел в чэмпіянаце по футболу міжнародным, калі прыязджала іспанская каманда ў Батуме, выклікала максімальную буру эмоцый, і па вуліцах немагчыма было праехаць і прайсці. Было куча людзей са сцягамі. Дарэчы, што менавіта людзі насілі на сабе сцягі по якому-то поводу, прытым повод не дзяржаўнае свята, а той же чэмпіянат по футболу. Я такое убачыў толькі ў Сакартвела. Гэта можна было параўнаць толькі з тым, як у нас людзі са сцягамі хадзілі на маршы ў 2020 годзе, 2020. Але там людзі хадзілі на пратэсты. А тут людзі весялілись. Весялілись са сцягамі на плечах, абдымались, пелі песні, запускалі салюты. Адразу было бачна, што свае дзяржаўныя сімвалы людзі вельмі любяць і вельмі паважаюць. Гэта было прыемна бачыць. Хаця самае цікава было, калі людзі адзначалі перамогу над еўрапейскай камандай стрэльбой са зброі з балконаў. Але пра гэта я таксама расказваў у стрыме пра 3 гады эміграцыі. Адзін з самых незвычайных выпадкаў таксама для мяне быў, калі я выхадзіў з дома, сустрэўся з некім выпадковым чалавекам Картвелам, что-то разгаварылись, ён спытаў, куды я іду ў краму, і просто там на месте прапанаваў: слухай, так давай я тебя адвезу туды. Калі он мяне адвёз, пагаварылі, мяне, дарэчы, з маім былым суседам, его что-то зачепило, и он просто взял, отдал пакет с 2 пляшками вина. А я себе еще куплю. Вино было классное. Я не ведаю, навошта ён его купил. Мабыць, на некое мерапрыемство, ці што, вёз у машине. Просто человек взял, людям, с якімі ему сподобалось говорить, каких-то несчастных 20 хвілін. Нате вам. Можете уявіць, што дзе-небудзь вось прям так хтосьці зрабіў у іншай краіне. Ну я не ведаю, я такое не сустракаў. Я ведаю, як многіх нашых запрашалі выпадковыя знаёмыя Картвела ў госці пасля таго, як падвезлі іх на машыне кудысьці. Запрасіць людзей у госці — гэта ў Картвелаў прям справа гонару, і пачаставаць чалавека. Гэта таксама фішка картвельскай культуры, фішка іхняга характара. Вельмі цікавая, вельмі незвычайная. Чаму я вельмі шмат дагэтуль згадваю пра Сакартвела, чаму так з такой радасцю хочу павіншаваць всіх картвелаў з іхнім днём незалежнасці? Таму што Сакартвела — гэта месца, якое змагло даць магчымасць уратавацца кучы беларусаў і кучы украінцаў, якія в іншай сітуацыі не выбрались без праблем. Гэта тыя, хто не змог атрымаць візу ў Европу. І ім не было куды больш схавацца з гарантыяй, што іх не выдадуць, не арыштуюць. Гэта тое, за што прям можна дзякаваць да канца жыцця.
Сейчас варта прызнаць, што для мяне Батумі аказаўся горадам, в якім я смог вельмі шмат в чым рэалізавацца, в чым не мог рэалізавацца да гэтага і пакуль не атрымалась потым. Але пра гэта я таксама расказваў у стрыме пра 3 гады эміграцыі. Гэты стрым прям вельмі раю яшчэ раз паглядзець. Ну, вось, в прынцыпе, асноўнае я сёння і сказаў. Я не думаў рабіць вельмі доўгі стрым. Дарэчы, напішыце мне ў каментах, калі вам цікава, я магу зрабіць асобны выпуск пра Сакартвела вельмі падрабязна, пра яе гісторыю, што, як, адкуль взялося. Паверце, гэта вельмі цікавая гісторыя. І вельмі доўгая гісторыя. Ну, я бачу, што большасць людзей сышла з тых, што з'яўлялись на маім стрыме. Зараз глядзіць всего пару чалавек. Што ж, спадарства, асноўнае, ў прынцыпе, што я хацеў расказаць, я расказаў. Будуць в апісанні тайм-коды дзе-небудзь заўтра зранку ці бліжэй да абеда. Сустрэнемся ў бліжэйшы час. Будзе яшчэ адна дата в іншай краіне, пра якую явна я зраблю стрым у бліжэйшы час. Назірайце за маім каналам, цісніце званочак, каб это не прапусціць. Калі хто будзе глядзець в запісе, паставце падабайку, ну, калі вы не ў Беларусі. І вам бяспечна, таму што канал экстрэмісцкім прызнаны. І да пабачэння, даражэнькія.